падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжа мы адпраўляемся разам з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шановному панству дзень добры! Як казаў класік, кожны кут радзімы – гэта быль і казка, кліча край любімы. Знаёмцесь, калі ласка, вёска Ясянец. Ганцавіцкі раён, Брэская вобласць, было Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Калісьці даўным-даўно, шаноўнае панства, вось тут быў вялізны здаравенны горад. І гаспадары ў гэтым горадзе князь Ясь. Ну, але побач вось сусед быў, разумееце, у Яся не вельмі хорошы, такі недабразычлівы. І не падабалася гэтаму вось суседу хціваму, што людзі тут жывуць вельмі добра, што Ясь гаспадар хорошы. І тады ён напаў на Яся падманам, завалодаў горадам і забіў князя Яся. І вось людзі пахавалі свайго князя Яся, але самі служыць гэтаму суседу недобразычліўцу крыважэрнаму не сталі, а разышліся хто куды. А месца, дзе князя Яся пахавалі, з таго часу пачалі зваць Ясянец. Мясцовыя жыхары з вусна ў вусны адзін аднаму перадаюць такую вось легенду. Кажуць, што калісьці даўным-даўно, а вось тут каля вёскі ішоў моцны бой. І адзін з рыцараў, кажуць, на сваім кані ўскочыў у балота і з-за таго, што быў у латах увесь цяжкіх, не змог вылезці з гэтага балота і ўтапіўся там. І вось у бок вёскі начы, вось адсюль, а значыцца, ёсць там нізкая такая мясціна каля лесу. І вось калі мясцовыя жыхары ідуць у грыбы ці ягады з кім, дык яны каля гэтай мясціны, вось каля гэтага нізочка, яны расказваюць гэту легенду і кажуць, што менавіта тут вось, ля гэтага месца і панёс вось коня рыцара, і ён утапіўся тут у балоце.
І вось у гэтых казках і легендах, шановнае панства, адчуваецца вось праўдзівасць такая нейкая. Вось і пра горад тут вялікі, пра бітву каля вёскі. Вось па шляху на Вялікія Круговічы за вёскай Ясянец вельмі шмат знаходзіцца курганоў. І вось гэтыя курганы, яны ўнесены ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Яны так і называюцца ясянецкія курганы 11-12 стагоддзя. Ля Ясянца тут, шановнае панства, недзе каля сотні курганоў будзе. І вось вучоныя тут некалькі разоў рабілі раскопкі і пазнаходзілі тут баявую зброю, упрыгожванне, кераміку. Але вось прыйсці да адной думкі, хто пахаваны тут у ясянецкіх курганах, вучоныя так і не змаглі. Гэтыя курганы, яны адрозніваюцца ад астатніх палескіх курганоў, і вучоныя вось і па сённяшні дзень яшчэ спрачаюцца, хто ў гэтых курганах ляжыць. Вось дрыгавічы, крывічы, драўлянне ці бужанне. Я думаю, што тут пахаваны як вось тыя, што тут жылі вось мясцовыя жыхары, так і тыя, што з мячом сюды прыйшлі калісьці і ад мяча тут і леглі. Як казаў Якуб Колас, кім вы тут панасыпаны, чыёй воляй рукой вы раскіданы па полі, даўніх спраў вартаўнікі. Эх, не скажаце ніколі, што казалі вам вякі. Пра тое, што тут, шановнае панства, было калісьці паселішча вялікае, гаворыць і старажытны даўні дакумент, што захоўваецца ў Ганцавіцкім краязнаўчым музеі. Там захоўваецца гадавая ведамасць ясянецкай суконнай фабрыкі. Тут калісьці была суконная фабрыка. Было 3 будынкі стаяла, вось 2 па 30 метраў, а 1 амаль 45 метраў. І вось для суконнай фабрыкі для ясянецкай закупалі, значыцца, гішпанскую воўну 20 пудоў, гэта амаль 300 кіло, а таксама простую воўну закупалі каля 300 пудоў, гэта амаль 5 тонн. Ну, а яшчэ для гэтай фабрыкі закупалі алеі, мыла, гусінае сала, купарвоз, ну і шмат чаго іншага. На суконнай фабрыцы тут стаяла 30 ткацкіх станкоў, былі механічныя машыны, фарбавальныя катлы, і працавала больш за 30 чалавек. І выраблялі тут у Ясянцы высакаякаснае сукно 4 гатункаў. Ось. Калі заснавана тут фабрыка была, гэта суконная, шановнае панства, ніхто не ведае дакладна. Ну, але дакладна вядома, што вось пад канец 19 стагоддзя, калі тут ва ўсю ўжо гаспадарыла Расійская імперія, то фабрыка ўжо тут не дзейнічала. Ну, а стаяла, кажуць, яна недзе тут, вось, за вёскаю, на гэтай рачулцы. Ну, гэта сёння гэта рачулка ўжо выглядае канава, а раней гэта была такая рачулка і глыбокая, і шырокая пры шляхцічах Абуховічах. Дарэчы, гэта менавіта шляхцічам Абуховічам належала вёска Ясянец, і гэта менавіта Абуховічы заснавалі і кіравалі тут суконнай фабрыкай. І вось, дарэчы, гэта рачулка, яна завецца Ясенчык. І вось шляхцічы Абуховічы, некаторыя з гэтага роду, належалі да гербу, які вось таксама зваўся Ясенчык. Вось тут калісьці стаяў палацык Абуховічаў. Ён быў высокі, аднапавярховы, крыты гонтам, з дрэва зроблены. Ну і вось пасля Другой сусветнай вайны гэты палацык перавезлі ў суседнюю вёску Гуту, і там з яго склалі школу і
клуб мясцовы. І там ён стаіць і па сённяшні дзень, правда, уже абклалі цэглай. Ну, а вакол палаца гэта ўсё быў парк. Ну, і ад парка ще захаваліся вось карчы бэзу, акацыі, ліпы, лістоўніцы, ну і дубы. Дубоў, шановна панство, тут калісьці вельмі шмат расло ў Ясенцы. Ну і вы ж ведаеце, што дуб у нашых продкаў гэта было святое дрэва, а дубы лічыліся калісьці пасланцамі багоў на зямлі. У свяшчэнных дубравах нашы продкі маліліся багам калісьці. І мусіць нешта такое было і тут вось ля Ясенца. Пра гэта гавораць вось і паданні пра тое, што паселішча тут вялікае было, і паданні пра бітвы, які тут адбываліся, і то, што тут курганоў шмат. І тут, шановнае панства, у Ясенцы захаваліся старажытныя шляхецкія могілкі вось гэтыя. На гэтыя могілкі шляхта з даўніх часоў везла хаваць сваіх вось памерлых, нават з далёкіх вёсак і мястэчак. Вось гэта капліца пахавальня роду Вендорфов. З гэтага роду паходзяць вось паўстанцы Кастуся Каліноўска. З гэтага роду паходзяць знакамітая пісьменніца і ўдзельніца нацыянальна-вызваленчага руху Ева Філінская, дзявочае прозвішча якой Вендорф. Ну і раней вось на капліцы па баках былі прымацаваныя мармуровыя пліты, на якія было сказана пра кожнага, хто пахаваны тут у гэтай капліцы. Там 12 нішаў, дзе стаялі труны. Ну і вось калі прыйшлі саветы, то ўсё было тут разрабавана, труны былі паразбіваны, ну і капліцу вось давялі да такога стану. А вось тут былі пахаваны прадстаўнікі знакамітага ў Беларусі роду Еленскіх. З гэтага роду паходзяць адзін з кіраўнікоў нацыянальна-вызваленчага паўстання 1863 года Антон Еленскі з Мазыршчыны. А таксама з Мазыршчыны паходзіць Эма Еленская, знакамітая пісьменніца, якая збірала фальклор беларускі. Ну і шмат хто з гэтага роду Еленскіх шчыра і аддана служыў сваёй айчыне.
Вось тут у капліцу былі дзверы жалезныя такія, яны закрываліся ключом на 16 абаротаў, кажуць. Ну, але вось падчас Другой сусветнай вайны партызаны заклалі міну сюды і ўзарвалі гэтыя дзверы, і капліцу разрабавалі. І кажуць, што нават не пагрэбавалі касцюмам, вось, у якім быў пахаваны малады Александр Яленскі. А вось пасля Другой сусветнай вайны, вось тыя Яленскія, што засталіся ў жывых пасля рэпрэсій, яны прыехалі сюды і замуравалі гэты ўваход. А вось гэты мармуровы помнік быў пастаўлены вось уладарамі Ясенца, шляхцічамі Абуховічамі свайму сыну Александру. Ён вучыўся ў Варшаве, ну і там закахаўся ў нейкую спявачку, было няшчаснае каханне, і ён кінуўся ў Віслу і утапіўся ў рэчцы. І вось з Варшавы яго прывезлі на бацькаўшчыну сюды ў Ясянец і тут пахавалі. Вось тут, пасярод могілак, калісьці стаяў драўляны касцёльчык. Але яго, кажуть, падпалілі, і ён згарэў. І засталіся ад яго толькі адны вось камяні. І я вам хочу сказаць, шаноўнае панства, вось што жылі людзі калісьці пры курганах, жывуць людзі пры крыжах, все мяняецца, але незменным, адзіным застаецца гэта шлях на неба, да Бога. І жывым гэтую зямлю ніхто не пакіне, і кожны перад Богам адкажа за ўсе свае справы. Час развітвацца, шаноўнае панства, поспехаў вам, усё самага найлепшага і доўгіх і шчаслівых гадоў жыцця. Да пабачэння! І будзем